Зеляняла ў прысадах рабіны дарога, праводзіла Насця хлапца дарагога. Яму, маладому, пралегла дарожка ад роднай вёскі у чырвонае войска. На месцы расстанку, на памяць аб мілым два клёны маленькіх яна пасадзіла. Чакала дзяўчына і лета, і восень, да пояса выраслі чорныя косы. Ударылі ворагі чэрвеньскім раннем. Да клёнаў ніхто не прыйшоў на спатканне. Пакінула Насця свой дом. Партызанка між елак кашлатых жыла з аўтаматам. Нялёгка было ёй, ды часам украдкам глядзела, уздыхнуўшы, на любага карту. Сабе ж загадала, як клёны не звянуць, дык стрэнецца з ёю, напэўна, каханы. Прайшло 3 гады. Аднойчы з паходу забегла да клёнаў і бачыць, з усходу грымоту ўсё бліжэй, ярчэюць маланкі, і раптам прамчалі савецкія танкі, а следам за імі са сцягам чырвоным пайшлі пехацінцы паходнай калоннай. Суровых, запыленых, радасных многа. Няма паміж імі байца маладога. Прыпала самотная нізка да долу, а клёны гамоняць вясёла, вясёла. І раптам пабачыла, выцершы слёзы, імчыцца насустрач ёй коннік прыгожы. Схапілася раптам здзіўлёная Насця і ледзь не самлела з вялікага шчасця. Праводзіла ў войска хлапца маладога, сустрэла маёра яна ўдалога. Расціце ж вы, клёны, шуміце ж вы, клёны, пад лісцем зялёным сядзіце, любёны, бо сіла кахання не ведае смерці. Час блізкі, ім скора навечна сустрэцца.